11 гадзіна раніцы, гэта значыць, што прэсавая служба кампаніі права выбару зноўку ў эфіры. Мы ў нашым прэс-цэнтры і па традыцыі распачынаем эфір з нацыянальным каардынатарам кампаніі права выбару Александром Сілковым. Добрый дзень. Добрый дзень. І прэсавым сакратаром Алексеем Янукевічем. Добрый дзень. І распачынаем з лічбаў самых актуальных. І так, за 3 дні галасавання колькі парушэнняў і якая яўка? На сённяшні дзень, на сённяшнюю раніцу па выніках першых 3 дзён назіральнікі права выбару зарэгістравалі 238 парушэнняў выбарчага заканадаўства. Пададзена 148 скаргаў па фактах гэтых парушэнняў. Калі казаць пра тыпы парушэнняў, то працягваюць пераважаць неналежнае забеспячэнне захавання скрыні для датэрміновага галасавання, а таксама неадпаведнасць колькасці тых, хто прагаласаваў паводле пратаколаў і паводле дадзеных назіральнікаў. Таксама ёсць факты пазбаўлення назіральнікаў акрэдытацыі, 5 назіральнікаў ўжо пазбаўленыя, адказ камісіі ў прадастаўленні інфармацыі назіральнікам, 16 такіх выпадкаў, ну і шэраг іншых парушэнняў. Калі казаць пра яўку, то мы ведаем, афіцыйная яўка па выніках 3 дзён склала амаль 20%, але назіральнікі права выбару фіксуюць зусім іншыя лічбы. Самая нізкая яўка на гэты момант па 33-й акрузе ў Гомелі, гэта 5,8%. Па выніках 3 дзён это назіральнікі такую лічбу даюць, якія, паўтаруся, прысутнічаюць на участках весь час ад моманту адкрыцця да моманту закрыцця участкаў. Дарэчы, і камісія на гэтай акрузе дае таксама нізкую яўку 7,1. То бок разбежка ўсё роўна ёсць, але відавочна, што яны баяцца накручваць, альбо людзі сапраўды вельмі пасіўныя ў Гомелі. Самая высокая яўка па дадзеных права выбару на сённяшні момант у Менску на акрузе 103, 11,1. Ўсё роўна мы бачым амаль на 10% менш, чым агулам па краіне дае спадарня Ярмошына. Па гэтай акрузе афіцыйныя лічбы 15,2, то бок амаль 4%. Ўсё роўна мы бачым разбежку. З кожным днём мы бачым, што гэтая разбежка павялічваецца і прыпіскі, якія робяць камісіі, адпаведна таксама павялічваюцца. Як гэтай лічбы пракаментуе Александр Сілкоў? Шановное господарство, в Беларуси есть такая традиция борьба за какой-то результат. Борьба за урожай, борьба за явку. Да, сейчас продолжается борьба за явку, и всегда она заканчивается только одним – приписками. И наши члены, председатели комиссий уже не обращают внимания ни на наблюдателей, ни на милицию, не обращают ни на прокуратуру, обращают только на одно, что им сказал скромный чиновник, какая должна быть явка. Я только одному очень благодарен нашим наблюдателям, которые законными методами пытаются этих людей оторвать, чтобы они не занимались уголовными деяниями. И я замечаю, что вот когда нам пришли как-то данные, раньше, в 2016 году, все члены председателей комиссии занимались этим. Но сейчас пока есть 30%, которые занимаются приписками, остальные многие цифры у нас совпадают. Хочу сказать, что 3-й день работы идет. Наши наблюдатели стали гораздо опытнее, гораздо спокойнее. Мы, когда видим нарушение, пытаемся это предотвратить. Работа идет, но приписки растут изо дня в день. Ну не 3-й, уже 4-й день сегодня. Уже 4-й? Да, уже 4-й. Глядите, у меня... Прыйшло, пачаўся 4-й. Так, глядите, у меня такое пытанне, такое ёсць назіранне. Цэнтр выбаркам дае толькі агульныя лічбы па ўсёй краіне і па абласцях, але па акругах не дае. Чаму? Друзья мои, вот давайте мы представим, мы наблюдаем во всех областных центрах города Минска и Бобруйска. И мы видим результат, допустим, возьмем город Могилев, 84 округа. Официальная явка, которую даже написала комиссия, 7%, на всех остальных округах города Могилева их 4%, явка составляет 20%. Люди одного и того же социального состояния, социальных слоев, средний доход, получается, что это, провал или такой. И они делают как бы общая цифра, которая показывает средняя температура по больнице, как мы говорим.
Мгм. Потому что здесь легче скрывать, потому что мы всегда боремся для того, чтобы было как по округам, так же было по всем участкам, чтобы каждый человек Але видел. тэхнічных это цяжка зрабіць, вось просто даваць дадзеныя па кожнай акрузе. Друзья мои, зайдите на сайт pvbuy.org, так, по каждому участку показана явка, соответствующая нам и соответствующая комиссии, каждый человек может посмотреть. Это мы сами сделали. Я думаю, что Ну, в IT-стране мгм. это не Да, проблема. насамрэч Алексей? камісіі па кожным участку даюць гэтыя звесткі, хоць часам даюць з затрымкай і таксама бок пісалі яны ўжо недзе назіральнікі ёсць. скаргі так на тое, Мгм. што не вывешваецца своечасова пратакол, ён адразу пасля закрыцця ўчастка павінны вывешвацца на участку. І прынцыпе, канешне, гэтыя лічбы цэнтр выбаркам мае вельмі аператыўна. Але, ну, як ужо гаспадар Алесь Сілкоў слушна заўважыў, такая, значыць, палітычная лінія. Адпаведна, Мгм. Зразумела. Алексей, вялікі дзякуй. Будзем вас чакаць заўтра з актуальнымі лічбамі. Дзякуй. У нас хутка з'явіцца лідар АГП Мікалай Казлоў, а мы працягнем з Александром Сілковым. Александр, скажите, калі ласка, ну, відавочна, што ўжо на сёння ёсць запыт на пакрыццё назіраннем усёй краіны. У кампаніі права выбару ёсць такія магчымасці? Вось прыкладам будзе там наступная прэзідэнцкая кампанія, да? Ці можна всю краіну ахапіць назіраннем? Друзья мои, у нас в Республике Беларусь 5400 участков. Если бы у нас было однодневное голосование, я уже даю посыл, мы сумели бы закрыть всю территорию Республики Беларусь. Вы должны понимать, 7 дней, с 10 до 14, с 16 до 19, сколько мы должны людей провернуть для того, чтобы они могли пронаблюдать. Мы всегда просим, что для того, чтобы решение этой проблемы простая. Каждому кандидату иметь право иметь своего представителя в участковой комиссии, и тогда нам не нужно там, все это накрывать. Но я уверен, что досрочное наблюдение, к сожалению, то, что хорошо в Швеции, в Беларуси превратилось в систему фальсификации. И вот это меня удручает. Вот это. Тады які варыянт развіцця падзеяў найбольш прыдатны вы маглі б прапанаваць? Зараз мы чакаем гаспадара Мікалая Казлова. Калі ласка, заходзьце в нашу студию. У нас всегда, добрый день. Компания «Право выбора» всегда есть такое предложение по досрочному голосованию. Мы не против, чтобы гражданин проголосовал за время. Но давайте сделаем таким образом, что на данном округе, который есть 34 участка, берем 3 участка, которые находятся на почте, в библиотеке, и даем им возможность на 3 участках людям проголосовать. Не такая мы богатая страна, которая может позволить 60 тысяч членов участковой комиссии заставлять работать в течение недели и получать вот такие результаты. Александр, вялікі дзякуй, мы вас адпускаем. Хутка у нас з'явіцца Юрась Губарэвіч, а зараз працягваем эфір з лідарам АГП. Гаспадар Мікола, вось апошнія навіны. АГП плануе паставіць перад заходнімі партнёрамі пытанне аб невыдачы шенгенскіх візаў для старшыняў камісій і іх намеснікаў. Лідар партыі АГП Мікалай Казлоў раскрыў яшчэ адну схему, якая працуе ўжо дзесяцігоддзямі. Гэта я цытую адно са СМІ. Больш за 90% сябраў участковых камісій з'яўляюцца калегамі па працы. Ва участковай выбарчай камісіі прызначаюцца людзі нібыта з розных там арганізацый, але ў рэальнасці все яны працуюць у адным і тым жа месцы. І ў мяне пытанне, гэта рэальная ваша прапанова і як гэта будзе адбывацца? Я маю на ўвазе тое, што АГП будзе ставіць перад партнерамі на захадзе пытанне аб невыдачы шенгенскіх візаў. Ну, тут немножко изменена сама идея, но важно то, что мы обязательно будем ставить в известность наших партнеров, представителей ОБСЕ, вот миссия у нас есть, и даже СНГ поставим, о том, что фальсификация выборов, она... Гаспадар Юрась, я прошу прабачэння, до нас долучаецца Юрась Губарэвіч, прывітанне, працягвайце. Она масштабна, она готовится на государственном уровне, это уже очевидно. И люди из выборы в выборы, еще раз подчеркиваю, из выборы в выборы. То есть это не случайные люди, которые только вот в эти выборы собираются фальсифицировать. Они же были и на местных выборах, и прошлых парламентских. То есть это одни и те же люди, да, они совершают из каждой компании в каждую уголовное преступление. Поэтому, на мой взгляд, международные институты должны соответствующим образом реагировать, они должны остановить. Мы должны вот остановить вот эту порочную практику вот круговой поруки. Юрась Губарэвіч, давайте вы выкажитеся. Вы за то, каб пазбаўляць шенгенскіх візаў, і наколькі гэта дзейсны інструмент? Ну, гэта нешта новенькае, гэта учора з'явілася навіна. Скажем, не нам вырашаць, да. Бо гэта рашэнне еўрапейскага звяза, но это
саюз прыстойных цывілізаваных дэмакратычных краінаў. І ў іх ёсць спісы для злачынцаў, якіх не пускаюць на тэрыторыі ЕС, каб гэта зараза не распаўсюджвалась. Я перакананы, што ўсе тыя члены камісіі, старшыні, сакратары, намеснікі, якія прымаюць удзел у фальсіфікацыях, это такія ж самыя злачынцы, бо гэта парушэнне крымінальнага кодекса. Ось глядзіце, і пра гэта мы пагутарым. А што датычна Ярусяга Губаревича, вы напісалі заяву ў міліцыю за надта нахабную фальсіфікацыю на датэрміновым галасаванні. Да? Здаецца, было ў 10 разоў. І вы нават выклікалі супрацоўнікаў міліцыі на ўчасткі. І ось пытанне, што было далей. І наколькі я ведаю, у мяне пазначана участак 571 па Мінска-ўсходняй выбарчай акрузе номер 107, але наколькі я ведаю, там уже недзе 6 участкаў Да, такіх. яшчэ там уже хутка і десятак будзе гэтых участкаў. На першых яшчэ нейкая рэакцыя з боку міліцыі была, хаця адразу ж у працэсе там паступіў загад ніякіх крымінальных спраў, ніякіх праверак, максімум у рамках адміністрацыйнай. Пасля дакладная інструкцыя. Альбо ўвогуле ніяк не рэагаваць, альбо патрабаваць там дасылаць заяву там у раённае аддзяленне, не заходзіць на участак, не прымаць гэта да расследавання. Самае галоўнае, это ж можна было раскрыць вось гэта злачынства па гарачых слядах. Прыходзіш, бярэш лісты рэгістрацыі, глядзіш, ёсць подпісы ці няма. Няма подпісаў, бярэш старшыню камісіі в кайданкі і в пастарунак. Ёсць подпісы, робіш выбарачную празвонку, на гэта траціш максімум гадзіну. Людзі адказваюць, былі на участку ці не былі. Ну, элементарная раскрываемасць. Это супрацоўнікі міліцыі па ўсёй краіне маглі бы кучу зорачак дадатковых зарабіць. Глядзіце, але яны гэтага не робяць, і наколькі я ведаю, вам нават пагражаюць таксама адказнасцю па адміністрацыйным кодексе. Так, замест того, каб 17.6. разбирацца з камісіямі, мне пагражаюць адказнасцю за заведама і лжывы выклік міліцыі. Ну, каб сказаць, што яны лжывыя, ну правядзіце праверку. Глядзіце, я да чаго веду. Вы все ведаеце пра кейс у Брэсце, да? Там назіральнік кампаніі «Права выбару» Юрый Вашчанчук зафіксаваў на відэа, як маладая дзяўчына спрабуе закінуць цэлы пачак бюлетэняў у скрыню. Да? У гэтай дзяўчыны зараз нервовы зрыў. Што трэба было рабіць назіральніку? Да? Вось ён гэта ўсё бачыць, гэтая дзяўчына проста ціхенька выходзіць, ніхто яе не затрымаў. Ці трэба было назіральніку яе затрымліваць, ці патрабаваць ад міліцыі? Вось што рабіць? Чалавек бачыць, што робіцца нейкае злачынства, пры гэтым ёсць ваша практыка, калі тебе самога могуць там арыштаваць, не дай Бог, да? Вось што трэба было рабіць у Брэсце, і хто нясе адказнасць за вось гэты нервовы зрыў гэтай дзяўчыны, а гэта ўжо не жарты. Мікалай, як падпалкоўнік міліцыі, астацца можа ўдакладніць, але я скажу, што ёсць вот это 109, по-моему, артыкул крымінальнага кодекса, які надае права грамадзянам на захоп злачынца. Калі ты бачыш, што здзяйсняецца там не проста правапарушэнне, а крымінальнае злачынства, ты маеш права затрымаць, абезаружыць, калі там трэба, і даставіць міліцыю. Это гарантыя для грамадзян. Ну, натуральна, што калі такое б адбылося, то бедны той назіральнік, які б падобнае зрабіў у нашай краіне. Дякую, спадар Микола. Вполне профессионально Юрий рассказал эту ситуацию. Действительно, в правовом государстве это было бы правильно задержать. Там есть дежурный сотрудник милиции, который должен продолжить это задержание, оформить соответствующие документы, потому что это, по сути, заявление о преступлении. Это преступление такое же, как разбойное нападение, как грабеж. То есть это все в рамках значит, Уголовного кодекса. Поэтому, если человек совершает преступление, и вы, как гражданин, имеете возможность предотвратить его или задержать, то вы обязаны это сделать. Это ваш гражданский долг. Смотрите, ну сейчас как вы прокомментируете реакцию Ермошиной? Да? Она сказала, что наш наблюдатель совершил злостное нарушение закона и гражданского, и избирательного. Во-первых, никого нельзя снимать, ни девушек, ни юношей без их согласия. Снимать на избирательном участке можно только с согласия председателя участковой комиссии. И вообще нельзя вертеться около ящика для голосования. Ну вот реакция председателя Центра избиркома. Вот почему меня эта реакция совсем не удивляет? Я вам скажу, в 2008 году, когда я поймал людей, которые вбрасывали, да, то есть я застал за этим делом, доложил, она примерно такие же делала комментарии. Это было в 2008 году. Вот уже больше там 10 лет прошло, да, а комментарии все те же. Потому что задача Ермошиной обеспечить необходимое, первое, это обеспечить необходимый результат, второе, обеспечить безопасность фальсификаторов. Все, чем она занимается, она обеспечивает результат и обеспечивает безопасность. Потому что
Как только будет привлечен хотя бы один член комиссии к уголовной ответственности, вся вот эта структура, рухнет. которая она сразу рассыпется. У каждого появится возможность, и каждый может сказать, что послушайте, ну вы делаете сами, я к этому не причастен. Спасибо, Николай. Юрась, что вы скажете? Ну, посыл Єрмошина у тим, що нельга перешкаджаць фальсіфікатарам. Ну, зразумела, дзеля чаго створана вся гэтая сістэма, і насамрэч вельмі важна пераводзіць уже зараз з рэчышча просто выбарчего кодекса это порушение в рэчышча крымінальнага кодекса, бо это крымінальная адказнасць. Вот то, што мы робім у Мінску на 107-й акрузе, фіксуем кожны выпадак праз выклік міліцыі. Звонок 102, там прымаюць заяву, прыязджаюць на месца супрацоўнікі, впіхваем гэтую заяву, не гледзячы на іх пратэсты, спробы кудысьці збегчы, там папярэдзіць нас пра адказнасць. Пішам, што папярэджаныя самі, мы самі папярэджаныя пра адказнасць за заведома лжывы донос, там 400 артыкул крымінальнага кодекса. Все, расследуйте в рамках крымінальнай справы. Нават калі гэта будзе адкладзена ў далёкую скрыню, рана ці позна, да гэтых заяваў можна будзе вярнуцца. Я бы хацеў папярэдзіць кожнага зараз старшыню камісіі, члена камісіі, задзейнічаных фальсіфікацыях, што гэта будзе над вами вісець. Без конца да моманта, покуль не будзе перададзена ў суд. Так што задумайтесь. Вельмі файна вы сказалі, мы пераходзім да нашага наступнага пытання. Я яго задаю ўсім, хто прыходзіць у нашу студыю. Калі раптам зменіцца ўлада, што рабіць з тымі, хто фальсіфікаваў выбары? Здаецца, Леў Фёдорович Маргулін сказаў, што ва ўсёй сістэме задзейнічана прыблізна 100 000 чалавек. Всіх не пасадзіш, да? Пры гэтым кагосьці пасадзіць трэба будзе. Пытанне каго? Потым была прапанова люстрацыі, але таксама прогучала думка пра тое, што калі правесці люстрацыю, атрымаецца, што няма каму будзе працаваць проста ў школе, таму што амаль усе настаўнікі. Да? Што рабіць з тымі, хто робіць гэтыя фальсіфікацыі? У адрозненне ад Лукашэнкі мы будзем дзейнічаць цывілізаванымі і законнымі метадамі. Таму вельмі важная тая праца, якая праводзіцца зараз назіральнікамі, калі назапашваюцца факты. Конечно, немагчыма перасадзіць все 100 000 чалавек толькі таму, што іх мелі нешчасце патрапіць в гэтыя камісіі, шмат каго загналі па працы і так далей. Но тых, на каго ёсць канкрэтныя справы, хто ставіў подпісы, хто фальсіфікаваў гэтыя пратаколы, на каго ёсць сведчанні назіральнікаў і заявы і так далей, прыцягнуць пасля можна будзе да адказнасці. І разглядаць і прымаць рашэнне будзе суд. Але атрымліваецца, што ў суда будуць толькі тыя кейсы, якія будуць падрыхтаваны назіральнікамі права выбору, таму што іншых проста няма. Яшчэ праваабаронцы, здаецца, займаюцца назіраннем. А больш такіх сведчанняў не будзе. В прававой дзяржаве трэба судзіць кожнага за яго ўчынак. І натуральна, я кажу, важнасць гэтай працы. Гэтых сведчанняў зараз тысячи, а то і десяткі тысяч. Калі берем весь перыяд фальсификации выборов. Я думаю, что достатково будет гучных справ. Дякую. Спадар Микола. Я думаю, что, конечно, люстрация необходима. Но опять же, к этому надо отнестись, как-то реально. Смотрите, цифры действительно большие, поэтому я полагаю, те люди, которые организовывали, которые обеспечивали, которые вынуждали людей, это просто суд. Потому что они совершили, они организовали это. Они организаторы преступления. Это уже немножко отягчающие обстоятельства. Сейчас я закончу одну секунду. Что касается рядовых членов, вы понимаете, что у нас не всегда же вообще наказание связано с лишением свободы. Нам всегда кажется, что это обязательно тюрьма, это обязательно рудники. Все далеко не так. Но какая-то оценка должна быть. Если мы не будем давать оценку, опять же, это через суд, это какие-то доказанные вещи. Если мы не будем давать оценку, тогда это может повториться. Понимаете, наказание все-таки должно догнать. Я согласен. Но смотрите, мы имеем конкретные кейсы в Бресте, да, вот есть эта девушка, очень молодая, там 4-й курс института, есть ее непосредственный начальник. И вот здесь получается вброс, мы предполагаем, хотела сделать девушка, но мы же понимаем, что не она организатор. Во-первых, тут Но смотрите, это тот уровень, вот их уже надо судить, либо это должен быть более высокий какой-то уровень? Послушайте, должно быть разбирательство, где девушка должна объяснить, каким образом. Она была вынуждена, да? То есть ее заставили. Ее можно же по-разному заставить. Можно угрозой физической расправы, а можно просто сказать, будешь уволена. И так у нас есть вопросы к твоей трудовой деятельности, а так, тем более, да, и человек вынужден просто цепляясь за... Это одно обстоятельство. И совершенно другое, когда человек заставляет своего подчиненного, это уже другой уровень ответственности. Понимаете, поэтому, мне кажется, девушка на
достойно порицания и, наверное, какой-то правовой оценки, которая умещается в голове. Иначе мы перейдем, как у нас 328-я вот эта статья, где за по мелочи, да, это отдельная тема. То есть надо чувство меры. Тут самый головный момент, что мы ж не судьи, как бы, и не мы будем сидеть за тим столом і виносити ті приговори. Наша задача собрати ті факти, як тих, хто організовує назирання і збирає ті свідчення. І тут я хотів би звернутися до тих, кого примушають фальсифікувати, до сябрів комісії, до ось таких дівчинок. Так само збирайте факти. Це буде свідчити, може бути, і в вашу оборону. Дають загад, запишіть на диктофон, зробіть відео. Боїтесь зараз розповсюдити? Откладіть на будущее. Бо я переконаний, як тільки почнеться ось реально переслід системи цієї фальсифікатора, вона вельми хутко посипеться. Побігуть один на одного свідчить просто на випередки, черги будуть займатися. Зрозуміло. Давайте скончимо з цієї теми, перейдемо до іншої. Беларуская асоциация журналистов прэзентавала моніторинг асвятлення выбарчай кампаніі ў медыа. І вынікі такія. Дзяржаўныя СМІ рэзка ўключіліся ў асвятленне выбараў на этапе датэрміновага галасавання. Галоўны іх пасыл — трэба ісці на выбарчыя ўчасткі, але не стала больш інфармацыі пра кандыдатаў і іх праграмы. Выразна бачны тон публікацый. Калі размова ідзе пра апазіцыю, пра яе кажуць ці адмоўна, ці вельмі адмоўна, але без персаніфікацый. Калі ж размова пра ўрадавыя арганізацыі, да прыкладу БРСМ, і іншыя про НГО так званыя, ці ГО-НГО, то іх дзейнасць звычайна падаецца ў пазітыўным святле. Чаму, на вашу думку, раптам дзяржаўныя СМІ звярнуліся да гэтай тэмы? Яны маўчалі, вось пачалося датэрміновае галасаванне, Микола, и вот что раптом здарился? Все очень просто. На мой взгляд, все очень просто. И это было понятно еще с момента сбора подписей и выдвижения кандидатов. Когда мы ходили от двери к двери и продолжаем ходить, мы видим абсолютное отсутствие интереса и веры в выборы. Люди относятся к избирательной кампании, я бы даже не сказал равнодушно, я бы даже сказал агрессивно. То есть агрессивное неприятие. Смотрите, агрессивное то что? Там выгоняли кого-то, драться ли? Нет, нет, не настолько, но этот тон, о котором люди говорят, о выборах, о депутатах, о том, что кого не выбери, всегда получается одно и то же, и просвета нету, жить становится все хуже, а вы как бы все с выборами. И единственное, возможность как-то получить подпись или как-то, чтобы у человека изменилось настроение, это успеть сказать, что ты оппозиционный кандидат. По крайней мере, это мой такой опыт, личный опыт. Вот, тогда немного тон смягчается, и тогда не появляется вера в выборы, но появляется какая-то приязнь, и говорится о том, что вы же все равно не выиграете, вам не дадут выиграть, но мы поддержим хотя бы подписью. Это все, что мы можем сделать. А на выборы не пойдем. Вот так мы частенько слышим такие вещи. Поэтому власть заинтересована, чтобы люди пошли. Почему вот сейчас возят? Почему они бросают бюллетени? Да потому что людей нет. И не будет их. Да, получится, что это все настолько очевидно будет, что им просто нечего будет считать. Спасибо. Юрий Губарович, что вы думаете? Погоджаетесь? Конечно, улада подыгрывает, державные СМИ подыгрывают с этим проуладным организациям, бо это одна система. Мы их финансуем со своих податков, платим за утримание готов БТ, готов держ СМИ этих убыточных дотаційних, а они гуляют в одни ворота. То есть это то, что так само треба менять в Беларуси. Смотрите, мы уже начали немножко говорить про то, как проходила избирательная кампания с самого начала. Смотрите, есть замечательный кейс подписания ГП домова с кандидатами. Да? То есть партия УГП подписывает договор с кандидатами. И еще одна цитата, допущу ее. Необходимость заключать договор с кандидатами от АГП вызвана опытом сотрудничества с Анной Конопадской. Об этом заявили вы на пресс-конференции по итогам партийного съезда. А что значит договор с кандидатами? Это значит, мы допускаем о том, что режим, власть может пойти еще раз на такой шаг, как включение, это реверанс в сторону западных партнеров, о том, чтобы включить представителей оппозиционных партий в парламент и таким образом зафиксировать там какой-то прогресс. Да. У нас страна имитаций. Могут сымитировать все, что угодно. То есть вы делаете ставку на то, что кто-то из оппозиционеров попадет? Да, мы имеем такой опыт.
у нас представитель нашей партии был в Мгм. парламенте, и я не скажу, что это опыт удачный. Мы, конечно, ожидали большего, надежды были, ну, радужнее, но получилось то, что получилось. И я вам скажу, что и этот опыт мы имеем, и это неплохой опыт, и мы теперь знаем, как вообще к этому подходить. А как вы И считаете, человек, который туда попадает, по крайней мере, член нашей партии, вот этим договором он берет на себя определенные обязательства, Мгм. которые подписывает и должен как-то в парламенте реализовать эти обязательства. Мгм. Скажите, а как вы считаете, вот если коротко, почему вот ваши ожидания не оправдались? Вот что могла сделать Конопатская там внутри системы, да, чтобы, ну, было лучше, грубо говоря? Но она должна была проявить себя реально оппозиционным кандидатом. У нас единственная проблема, у нас проблем много, но главная проблема это все-таки вопрос выборов. Это то, Мгм, чем мы сейчас мгм. занимаемся. Да? И только честные выборы помогут людям ну, реализовать свою какую-то, как источника власти, свои права. Да? Ведь у нас на сегодняшний день источник власти не народ. Источник власти вот Ермошина, Ну и да, администрация Лукашенко, президента, администрация президента. Мгм. Поэтому, конечно, ее задача была самая главная, то, что мы надеялись, о том, что она сможет с парламентской трибуны вот как раз поднимать вопросы честных выборов Мгм. обязательно. Мгм. И это должно заявляться громко и последовательно. Ну и масса же вещей, которые требует оппозиция, это такое солидарное как бы, мнение, что нужно сделать для того, чтобы ситуация в стране изменилась. Но мы получили то, что мы получили. Ну, опыт, я считаю, что это неплохо, могло Мгм. быть и хуже. Ну, это такая конечно. инициатива. Большое спасибо. Николай Козлов считает, ну, делает ставку на то, что оппозиционеры попадут все-таки в парламент. Юрась Губаревич, а вы? Без сенсу робіць гэтыя стаўкі, тому што не ад нас гэта залежыць. То, што залежыць ад нас, мы і так робім, ось, праводзячы агітацыйную кампанію, працуючы з людзьмі, выкарыстоўваючы это 1,5 месяца адноснай вольнасці, бо з наступнага панядзелка все ўжо. Дзверкі зачыняцца і выхад на вуліцу альбо пра штрафы, альбо пра заплату міліцыі. Як у казцы, карета ператворыцца ў тыкву. Таму зараз Гнілую важна тыкву. максімальна дайсці да кожнага беларуса, паразмаўляць, паказаць, што ёсць в краіне альтэрнатыва. Часу застаецца не шмат. Традыцыйнае пытанне ад нашага прэс-цэнтра. Калі раптам кандыдат ад руху за свабоду будзе, ну, скажем прямо, прызначаны ў парламент, ён мусіць адмовіцца ад мандата? Для мяне гэта выглядае ты парламент не як нейкі заканадаўчы орган, які прадстаўляе інтарэсы грамадзян. Это хутчэй там як частка уладнай сістэмы. Таму наколькі можна будзе дзейнічаць вось гэтай сістэме самастойна, і ад гэтага будзе залежаць рашэнне. Калі чалавек гатовы не быць паслухмяным вінцікам, а выкарыстоўваць трыбуну для данесення сваёй пазіцыі, пазіцыі арганізацыі, калі ён реально мае унутраны стрыжань, каб не зламацца, я бы рэкамендаваў яму пайсці і выкарыстоўваць гэта. Юрась, але глядзіце, Калі просто спробаў впісацца ў сістэму, то Юрась, глядзіце, но але ж вы ж ведаеце вашых кандыдатаў. Вось там ёсць такія людзі са стрыжнем? Конечно, я перакананы, што падаўляльная большасць з іх вытрымае і будзе годна прадстаўляць інтарэсы сваіх выбарцаў, перш за ўсё, нашай арганізацыі, ну, беларусаў, якія хочуць пераменаў ў краіне. І вы ім будзеце рэкамендаваць все ж таки не здаваць мандат, працаваць у палаце прадстаўнікоў? Ну, я думаю, што ў кожнай сітуацыі індывідуальна будзем на это глядзець. Спадар Мікола, а вы? Что вы будете рекомендовать? Ну вот члены ГП приходят и говорят, что вот, ну, пропускают в парламент. Что Значит, делать? мы вернемся вот к предыдущему вопросу. Я хочу сказать, и плавно перейдем к вашему. О том, что решение не выдвигать Анну Конопатскую в эту кампанию от партии было принято съездом. Не лично Козловым, не политсоветом, а съездом, на котором присутствовали в том числе люди с регионов, это их оценка. Для того, чтобы подстраховаться, да, чтобы добавилось какой-то уверенности, мы решили о том, что все-таки нужен четкий договор, где человек берет на себя определенные обязательства. Конечно, власть, прежде чем назначить, я так полагаю, что глубоко изучает и личность, и что можно ожидать. Но я думаю, что всегда можно ломать сценарий. Поэтому и тут я согласен с Юрасем о том, что если человек способен оставаться оппозиционным депутатом, значит, безусловно, надо поддержать.
с оговорками о том, что это назначено, о том, что это все не демократично. Но если человек способен ломать сценарии, значит, надо дать такую возможность. Надо пользоваться такими возможностями, но честно говорить, как он туда попал. Не надо обманываться и обманывать людей о том, что вдруг его выбрали. Потому что тем самым люди, наверное, все-таки у них остается надежда, что может быть там что-то вроде как и честное есть. Нету честного ничего. Мы видим это по формированиям комиссии. Вот сейчас, когда трудовыми коллективами идут из выбора в выборы, и вполне конкретные люди из года в год обеспечивают нужды. Нету честных выборов. И комментарий Ермошиной говорит о том, что она не хочет не разбираться. И правоохранительные органы, то, о чем говорил Юрась, они не хотят даже слышать о преступлениях, которые совершаются во время выборов. Вы понимаете, вся государственная система, она настроена на то, чтобы какой-то части людей, семье, хоккейной команде, вертикали, у кого что это, да, жилось стабильно хорошо. Понимаете? Зрозуміло. Вам величезний дякую. На жаль, наш час уже вичерпаний. Зостається всього 2 дні до головного дня голосування. Хутко ми вже будемо бачити виніки, справдяться наші ось ці ставки, можна сказати, чи ні. Самое время тоталізатори. Саме час для тоталізатора. Всім великий дякую. До завтра. Глядіть нас об 11 годині. Всім доброго дня. Добре. Ну, здається, 31 хвилина, да?